Юрый Валяваты – ураджэнец Хойніцкага района. У 1998 годзе скончыў Гродзенскі сельскагаспадарчы інстытут, а ў 2014 годзе акадэмію кіравання пры прэзідэнце. Шмат гадоў працаваў на зямлі, прайшоў шлях ад памочніка брыгадзіра палявой брыгады да галоўнага агранома, а потым начальніка гаспадаркі Гродзенскага района. Прадставіў памочніка па рэгіёне першы намеснік кіраўніка адміністрацыі прэзідэнта Владзімір Пярцоў. Ён агучыў і галоўныя задачы ад кіраўніка дзяржавы пад асаблівым кантролем трымаць кадравую дысцыпліну, працу прамысловых гігантаў і развіццё аграпрамысловага комплексу. Юрый Валяваты падкрэсліў, ён гатовы да актыўнай працы і разлічвае на падтрымку і прафесіяналізм гомельскіх калег. Сумесная мэта не проста захаваць дасягнутыя вынікі, але і прымножыць іх. 24 часа на 7 я в целом готов работать и трудиться вместе с вами. Это было и прошлые годы на Гродненской земле. Сегодня судьба меня привела на ту землю, где радуюсь. Новы кіраўнік адзначыў, што ў бліжэйшы час плануе дэталёва вывучыць праблемныя пытанні раёнаў і правесці шэраг рабочых сустрэч па ключавых напрамках развіцця рэгіёна.